У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. У справядлівасці з'яўлюся перад абліччам Тваім, Пане, насычуся, калі адкрыецца хвала Твая. Гэтымі словамі з антыфоны на ўваход мы распачынаем наш удзел у гэтай святой імшы ў 15-ю звычайную нядзелю. Усіх вас, паважаныя браты і сёстры, вітаю сабраўшыхся ў нашай лідскай фары на святую Эўхарыстыю. Збіраемся у нядзелю, каб падзякаваць Богу за пражыты тыдзень, за ўсе дары і ласкі ад Яго атрыманыя і выпрашаць аб патрэбных ласках на новы тыдзень, каб жыць гэту нядзелю па-божаму, быць сведкам Езуса Хрыста ў гэтым свеце. На пачатку імшы прадставім Богу ўсе нашы інтэнцыі, нашы просьбы, з якімі мы праходзім на Эўхарыстыю. Я падчас гэтай святой імшы буду маліцца за Гаманович Валентину, якую мы ўспамінаем у першую гадавіну пасля смерці, і таксама за ўсіх памерлых сям'і Гаманович. Цяпер перапросім Пана Бога за нашы грахі, каб мы маглі годна скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Пану Марыю, усіх анёлаў і святы, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага.
Молимся. Боже, Ты блукаючим показываешь светло Твоей правды, каб яны могли вернуться на добрую дорогу. Да поможи усім християнам откинуть тое, что суперечит ихняй веры, да імкнуться до того, до чего Ты их покликал, праз Пана нашего Езуса Христа, Твоего Сына, які з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги пророка Амоса. У тие дні Амасія, святар з Бетеля, сказав Амосу: «Призоться, иди утекай у землю Юды, там ешь хлеб и там пророч, а у Бетелі больше не пророч, бо ён святыня короля и дом королевский». Отказываючи, Амос сказав Амасію: «Я не пророк и не сын пророка, бо я пастух и збиральник сикамору. Але Пан забрал меня от овечек и сказал мне: Пан, иди, пророчь народу моему Израилю». Это Слово Божие. Покажи нам, Пане, свою милосердность. Покажи нам, Пане, свою милосердность. Послухаю, что говорить Пан Бог. Ён спокой обвящае народу и святым своим. Сапраўды яго збаўленне блізкае для тых, хто боится яго. И слава Божия будет жить на нашей земле. Покажи нам, Пане, свою милосердность. Милосердность и верность сустренутся разом, справедливость и спокой поцелуются, верность вырастет с земли, а справедливость будет позирать с небесов. Покажи нам, Пане, свою милосердность, понадорить нас счастьем, а земля наша даст свой плен. Справедливость пойдет перед им и поставить на шлях кроки свои. Покажи нам, Пане, свою милосердность. Читание другого послания святого апостола Павла до Ефесцам. Благословленный Бог и Отец Пана нашего Иисуса Христа, який благословил нас у Христе усяляким духовным благословением на небесах, бо Он выбрал нас у Им перед створением свету, каб мы были святыми и безоганными перед Им у любови. И Он предвызначил нас для усыновления праз Иисуса Христа, поводле уподобания Своей воли, для хвалы Своей прославленной ласки, якою Он одарил нас во умилованном. У Ім ми маємо відкуплення Ягоною крив'ю, дарування провинів, поводле багаття ласки Ягоної, якою щодро одарив нас во усілякій мудрості і розумінні, дозволивши нам познать таємницю Своєї волі, поводле Своего уподобання, якое ранее поклав у Ім для сповнення повноти часу, каб об'єднать усе у Христе, тое, что на небе и на земле. Это Слово Божие. Аллилуйя.
вочы нашага сэрца, каб мы ведалі, у чым надзея паклікання нашага. Алелюя, алелюя, алелюя. Пан з вами. Читание Святого Евангелия паводле Марка. У той час Єсус покликав 12 і почав висилати їх подвоє, і дав їм владу над нечистими духами, і наказав їм не брати в дорогу нічого, а проч тільки кия, ні хлеба, ні торби, ні меди в поясі, але обуватися в сандалії і не опранать двух вопроток. І сказав їм: коли де войдете в дом, заставайтеся там, покуль не вийдете оттуль. Коли в яке месте не приймуть вас і не будуть слухати вас, то, виходячи оттуль, обтрасите пил, що під ногами вашими, деля свідчення супроть їх. І прийшовши, яны проповедовали покаяние и выгоняли шмат демонов, и шмат хворых намашали олеем и вылечивали. Гэта слово Пана. Уміловано у Христі Пану, брати і сестри, у сьогоднішнім Євангелії чуємо про розсилання 12, про покликання і як Єсус висилає своїх апостолів подвоє, дає їм владу виганяти злих духів. Так само Єсус показує, що можуть не прийняти, могут споткать на своем шляху некие тяжкости. Чому ми сьогодні чуємо про покликання апостолів і так само про те, як Єсус їх посилає проповідувати, свідчити про Єсуса. Напевно, добре ведаем, и в минулую неделю мы разважали про пророков, вспоминали, что каждый из нас является таким сучасним пророком. І, напевно, добре ведається, що від моменту Святого Хресту, як тільки нас долучили до супольності Костьола, як ми стали Божими дітьми, кожен з нас покликаний до святості, покликаний бути таким апостолом Єсуса Христа в гэтым світі. І чому ми повинні бути апостолами, чому ми повинні проповідувати про Єсуса Христа? На кожному з нас лежить відказність за кожного чоловіка, у першу чергу за себе, каб ми свої душі збавили, і так само за кожного, за всіх наших знайомих, за всіх людей. Відказне, бо найважніша реч у нашому житті, каб усі були збавлені. Так як часами нешта здариться, ми летим чоловіку з некой медицинской допомогой ці аварії, як найхудшей, хочемо допомогти людям. Так і тут повинно клопотитися про збавлення кожного чоловіка. І напевно, гэта не так легка учинить, як гэта ввогуле рабіць. Была такая ситуация на одной з заправок недзе ў Польшы, калі запыталіся, ці можа што, як у нас, ці можа што заказалі б каву, да кавы нешта, і вось яна заказала френч-дога, але без мяса.
не ведаю, што там дабавілі, і спыталіся, ці яна з'яўляецца вегетарыянкай. І гэтая жанчына адказала: не, не з'яўляюсь вегетарыянкай, але хрысціянкай. І тады запыталі: і што табе перашкаджае з'есці мяса? Яна кажа: сёння пятніца, ці вы забыліся пра гэта? Вось такое маленькае сведчанне пра веру. І кожны з нас павінен паступаць падобна, паказваючы людзям, як трэба жыць, перадусім уласным прыкладам, недзе рабіць заўвагі, падказваць, як рабіць, каб не грашыць. І вельмі важна, вось гэта мы адказныя за кожнага чалавека. Таксама бачым, што ёсць людзі, якія не прымуць вас. Абтрасіце пыл з ног вашых, што пад нагамі вашымі знаходзіцца. Гэты пыл, які застанецца на парозе у дамах людзей, будзе прыпамінаць аб тым, што яны не прынялі Бога. Бог заклікае кожнага з нас, Бог чакае кожнага з нас. І вось те людзі, якія не прымаюць Бога, яны маюць на душах сваіх таксама, яны чулі пра Бога, але не захацелі яго прымаць, маюць такі прыпамін, як гэты пыл. І, напэўна, кожны, хто спаткаўся з веруючым чалавекам, са святаром, некія думкі ў іх сэрцах паўставалі, але, магчыма, яны сваё навяртанне адкладаюць на пазнейшы час. Але, як практыка жыццёвая паказвае, не заўсёды можна паспець. Таму будзем старацца памятаць пра тое, што мы ў гэтым свеце з'яўляемся апосталамі, пакліканыя, каб навяртаць іншых людзей, каб маліцца за людзей і даваць сведчанне нашай веры. Амен. Вызнаем нашу веру, веру ў адзінага Бога, Айца Всемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, всяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся Духа Святога, з Дзевы Марыі, стаўся чалавекам, быў таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень спаў, і зышоў на неба, сядзіць прыгружаецца, судзіць жывых і памерлых. О валадарству не будзе канца, веру Духа Святого, Пане Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарока, веру ў адзіны святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзінахрост на адпушчэнне грахоў і чакаю васкрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Да Бога Айца, якому мы вызналі нашу веру, з даверам узнясём супольныя малітвы і просьбы. Молімся за святы касцёл, каб ён адданна паказваў свету сапраўдны сэнс Христовага вучэння. Цябе просім. Молімся за святога Айца, а таксама за ўсіх біскупаў і прэзбітараў, каб Бог асвячаў і ўмацоўваў іх у абвяшчэнні Евангелія. Цябе просім. Молімся за кіраўнікоў дзяржаў, каб яны мудра вырашалі існуючыя палітычныя і эканамічныя праблемы. Цябе просім. Молімся за тых, хто не прымае Хрыста,
каб яны паверылі ў яго і знайшлі ў ягоным вучэнні адказы на пытанні, якія іх непакояць. Цябе просім. Молімся за тых, хто апынуўся ў цяжкім матэрыяльным ці духоўным становішчы, каб яны атрымалі добразычлівую і бескарыслівую дапамогу ад родных і сяброў. Цябе просім. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай найсвяцейшай ахвяры, каб сённяшняя сустрэча з Хрыстом напоўніла нас радасцю і спакоем. Цябе просім. Молімся за памерлых падчас гэтай святой імшы, асабліва за Гаманович Валентыну, якую успамінаем у першую гадавіну пасля смерці, усіх памерлых сям'і Гаманович, просячы, каб яны спазналі ад Бога гэтую вечную радасць прабывання разам з ім у небе. Цябе просім. Молімся таксама за нашага біскупа, пробашча, ксяндза біскупа Владзіміра, які перажывае ў гэтых днях. Свята 25-годдзя святарскага служэння. Таксама заўтра будзе перажываць імяніны. Падзякуем Богу перадусім за яго паслугу сярод нас, як пробашча на працягу 20 гадоў, з просьбай аб далейшым благаслаўленні, патрэбных ласках, сілы, моцнай веры яму у служэнні як біскупа. Цябе просім. Просім Цябе, Пане, выслухай нашы малітвы, напоўні нас дарамі Тваёй бязмежнай любові праз Хрыста, Пана нашага. Моліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Отец усімагутны. На праславленне хвалу імя свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму касцёлу святому. Милосердный Боже, глянь ласкаво на дары свайго касцёла. Перамяні іх у духовны пасілак для Тваіх верных, каб прымаючы яго яны ўзрасталі ў святасці праз Хрыста Пана нашага. Пан з вамі, угору сэрцы, падзякуем Пану Богу нашаму.
Сапраўды годна, гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ты праз кроў свайго Сына і моц Святога Духа сабраў для сябе сваіх дзяцей, які грэх аддаліў ад Цябе, каб Твой люд, з'яднаны на ўзор Святой Троіцы, стаў касцёлам, Христовым целам і жывою святыню Духа Святога, дзеля хвалы Тваёй безмежнай мудрасці. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе, з радасцю усклікаючы. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам. У першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце, ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце, піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыцця ў хвале. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Александрам, біскупам Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, пра Валенціну і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Панай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа.
Праз Христа з Христом і у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Памятуючи збавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать. Святым будь имя як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что нам сегодня, и отпусти нам вины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в искушение, но избавь нас от злого. Просім Цябе, Пане, збав нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Пане Ісу Христе, Ты сказаў апостолам Твоим: «Супакой покидаю вам, супакой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру костёла Твоего, и будь ласкавы згодна з Твоей волей одарить Яго супакоем и едностью, які живеш и валадарыш на веки вечные. Супакой Пана нехай заўсёды будзе з вами. Перадайте ближнему знак супакою. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленная, покликанная на вечеру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажи толькі слова, і будзе здаровая душа.
чудный на земле, правда для меня, цена моей души, Иисус, кровь Твоя. Кровь Твоя, лепшая Ты слов, я сердцу обязанию, что чудный на земле, правда для меня, цена моей души, Иисус, кровь Твоя. Что может смыть наши грехи, что обновить нас может зло. Только кровь Твоя, только кровь Твоя, о Иисус. Что может смыть наши грехи, что обновить нас может зло. Только кровь Твоя, только кровь Твоя, о Иисус. Что свечи добрыни рассыпаются, когда на шлях светла смело мы идем, за верой, что горит, только кровь Твоя. Что может смыть наши грехи, что обновить нас может зло. Только кровь Твоя, только кровь Твоя, о Иисус. Что может смыть наши грехи, что обновить нас может зло. Только кровь Твоя, только кровь Твоя, в этом городе Ты Бог, для людей Ты царь, вместо мирных Ты нас. И во тьме Ты свет, и надежда Ты нет, и нам жизнь наполняет. Лишь Ты. Молимся.
Умацаваныя Тваімі дарамі, просім Цябе, Божа, каб, дзякуючы ўдзелу ў гэтым сакраменце, у нас узрастаў плён збаўлення праз Хрыста Пана нашага. Пане Езу, пра заступніцтва Марыі, Маці Тваёй, якая нарадзіла Цябе з любоўю, а таксама пра заступніцтва святога Юзафа, чалавека даверу, які апекаваўся Табою пасля народзінаў. Прашу Цябе ў інтэнцыі гэтага ненароджанага дзіцяці, якое духоўна хачу усынавіць, якое знаходзіцца ў небяспецы, дай яго бацькам любоў і адвагу, каб яны не забівалі свайго дзіцяці, а пакінулі яму жыццё, якое Ты сам гэтаму дзіцяці прадвызначыў. Парафіяльныя аб'явы. Святы ружанец на гэтым тыдні просім правесці наступныя ружанцовыя групы. У панядзелак Маці Божай Чэнстухоўская, у аўторак каралевы веравызнаўцаў, серада Маці Хрыстовай, чацвер звеставання Пана, пятніца Маці Божай, тройчы цудоўнай, субота каралева пабожных школаў і нядзеля 18 гадзіне каралевы супакою. На гэтым тыдні ў літургіі адзначаем 15 ліпеня ўспамін святога Бонавентуры, біскупа і доктара касцёла, а таксама ўспамін святога Уладзіміра. 16 ліпеня ўспаміны свяцейшай Паны Марыі з гары Кармель. 20 ліпеня адзначаем ўспамін чарговай гадавіны мучаніцкай смерці благаслаўлёнай Мар'яны Бернацкай, святароў, жыхароў Гроднай, ваколіц, расстрэляных гітлераўцамі з 13 па 16 ліпеня 1943 года на фартах каля Навумавіч. У днях 20-21 ліпеня ў Гудагаі адбудзецца урачыстасць у гонар Маці Божай Шкаплернай. Пачатак 20 ліпеня, 18 гадзіне, урачыстая адпустовая святая імша будзе 21 ліпеня, 12 гадзіне. Таксама з 30 па 31 ліпеня адбудзецца першая пілігрымка Ліда Новагрудак. Яна звязана з ушанаваннем новагрудскіх сясцёр-назарытанак, якія загінулі мучаніцкай смерцю у часы Другой сусветнай вайны. Пілігрымка будзе выходзіць раніцай 30 ліпеня з парафіі святога Юзафа, рамесніка і благаслаўлёных сясцёр-мучаніц назарытанак, якая знаходзіцца у Лідзе на вуліцы генерала Бяды, 71. Пасля святой імшы о 9 гадзіне. Падчас паломніцтва будзем асаблівым чынам маліцца і разважаць аб сутнасці святога і ахвярнага жыцця, хрысціянскага жыцця, паводле слоў Хрыста: «Я прыйшоў, каб вы мелі жыццё і мелі ў дастатку». Звершыцца пілігрымка 31 ліпеня а 18 гадзіне на месцы расстрэлу сясцёр-мучаніц, Батуроўскі лес каля Новагрудка, дзе будзе адпраўлена эўхарыстыя, пасля якой адбудзецца малітоўнае чуванне ў касцёле перамянення Пана ў Новагрудку. Маршрут пілігрымкі 30 ліпеня з Ліды ў Бярозаўку і 31 ліпеня з Бярозаўкі ў Новагрудак. З пытаннямі адносна запісу звяртацца па тэлефоне. Да ксяндза Віталія можна тэлефанаваць, номер можна даведацца ў закрысты і таксама да сястры Галіны. Сёння о 13 гадзіне будзе урачыстая святая імша, якую узначалі два біскупы: мітрапаліт Мінска-Магілёўскі, ксяндз-біскуп Юзаф Станеўскі, таксама наш пробаш біскуп Уладзімір Гуляй. Падчас гэтай святой імшы будзем дзякаваць Богу за гадавіну святарскага пасвячэння, 25 гадоў, юбілей. Такі ўжо добры, і будзем маліцца за нашага пробаша, таму усіх запрашаем прыняць удзел у гэтай урачыстасці. Дзякую усім, хто бярэ чынны ўдзел у жыцці парафіі,
Дзякуем за ўдзел у першай пілігрымцы ў тракелі, тым, хто ішоў з намі, тым, хто дапамагаў у арганізацыі, тым, хто спяваў, нашаму хору дзякуем і дзякуем таксама, што спяваюць і ўпрыгожваюць святую імшу заўсёды. Дзякуй нашаму хору, дзякуем усім за добрую волю дапамагаць нашай парафіяльнай супольнасці працы, ахвярамі і малітвай. Дзякуем за кветкі, заахвочваем прыносіць кветкі, якімі будзем упрыгожваць алтары нашай святыні. І цяпер на тыдзень працы абавязкаў з верай прымем Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Няхай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Najświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Najświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. Niechaj będzie pochwalony Najświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze na wieki wieków. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.